Першы дзень навэнны. З жыцця святой Рыты. Святая Рыта нарадзілася каля 1380 года непадалёк ад Касіі у Італіі. Яе жыццё ад самага пачатку было прасякнута цудамі і дзіўнымі падзеямі. Дзяўчынка была адзіным і познім дзіцём у сям'і, вымаленым бацькамі ў Бога. Біёграфы святой Рыты распавядаюць, што калі яе мама была цяжарнай, да яе ў сне з'явіўся анёл, які абвясціў, што жанчына павінна чакаць нараджэння дачкі, і загадаў назваць дзяўчынку Рытай. Нараджэнне святой Рыты з'яўляецца правобразам нараджэння святога Яна Хрысціцеля, таксама адзінага сына пажылых бацькоў, якія ўжо страцілі надзею мець дзяцей. Магчыма, ад самага нараджэння святой Рыце было наканавана стаць святой безнадзейных выпадкаў. З літаніі да святой Рыты. Святая Рыта, заступніца ў безнадзейных справах, маліся за нас. Святая Рыта, суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Святая Рыта, прытулак і абарона пакінутых, маліся за нас. Святая Рыта, верная заступніца ва ўсіх патрэбах, маліся за нас. Малітва ахвяравання навэнны праз заступніцтва святой Рыты. Святая Рыта, апякунка ў цяжкіх справах, заступніца ў безнадзейных сітуацыях, цудоўная зорка святога Касцёла, люстра цярплівасці, пераможца злога духа, лекарка хворых, суцяшэнне засмучаных, узор сапраўднай святасці, любімая абранніца Езуса Хрыста, пазначаная цернем з цярнёвай кароны укрыжаванага Збаўцы. Усім сэрцам ушаноўваю цябе і прашу, маліся за мяне, каб ва ўсіх жыццёвых сітуацыях я навучыўся прымаць Божую волю. О, святая Рыта, прыйдзі мне на дапамогу і ўчыні, каб я спазнаў вынік тваёй апекі, каб былі пачутыя мае малітвы каля трона Божага. Выпрасі для мяне ласку ўмацавання у веры, надзеі і любові, шчырага праслаўлення беззаганнай Панны Марыі, а таксама тыя ласкі, аб якія пакорна прашу Бога праз тваё заступніцтва падчас гэтай навэнны. Учыні, каб перамогчы ўсялякія перашкоды і спакусы, я мог калісьці дасягнуць неба і там дзякаваць табе і вечна радавацца разам з табой. Годная хвалы святая Рыта, ты пажадала цярпець разам з Езусам Хрыстом укрыжаваным. Выпрасі для нас у Бога вялікую ласку, каб паслухмяныя Божай волі мы годна зносілі ўсе выпрабаванні і цярпенні нашага жыцця. Амен.